Ці чулі нашыя суразмоўцы слова «жестачайше»? Рэакцыя амаль ува ўсіх чамусьці вельмі эмацыйная. Слово «жесточайше». Ці чулі вы калі-небудзь? Откажете нам? Ну, откажу. Чули. Естественно, слышали. Чулі? Да. Ну, яўна тут не асацыяцыя з расейскай класычнай літаратурай 18 стагоддзя, калі Трэдзьякоўскі крытыкаваў Сумарокава за неупотребительное слово «жесточе» замест прынятага ўжо тады «жестачайше». Ды і паўтараюць за кімсьці Менчукі яўна з нерасейскай фанетыкай. Жесточайше. Жесточайше? Я звярнуўся да Google пошуку. Колькі ж варыянтаў напісання гэтага слова з падкрэсленым пазначэннем цвёрдасці шыпячых. Напісанняў, прынамсі, 6. Жа, жэ, ша, шэ. І амаль усе яны у расейскіх тэкстах, дзе пішуцца насуперак расейскім жа правілам. Людзі адмяжоўваліся ад падступнай лексемы. Мы не используем его. А чому ви його не використовуєте? Не знаю. Ну, я в основном его не использую. А от ви використовуєте таке слово в своєму житті? Вельми редко. А чому? Зачем? Ні, не використовуємо. Використовуємо в житті. Але чули його? Чулі. А в яких ситуаціях чули? У школі. А школа, дарэчы, аказалася беларуская. І дзе ж менавіта ў школе? На уроках. Напевно, на історії. Наставники так кажуть? Не, у подручниках. Ды няма гэтага слова ў беларускіх падручніках. Але нарэшце маем упэўненую спасылку на крыніцу. Хто його використовує? Я? Александр Лукашенко. Ну, вядома. У расейскай інтэрнэт-прасторы гэтае слоўца, дзякуючы кіраўніку Беларусі, лічыцца асноўным беларускім мемам. Я прошу то, что я сейчас обозначил, иметь это как жесточайшее указание к вашей работе. Повторения больше не будет. Гэта разнос чыноўнікаў у кастрычніку 17-го году за высяканне дрэваў пад забудову ў гарадах. Праўда, і надалей у Менску паспяхова сякуць дрэвы, скажам, на вуліцы Сердзіча пад новы будынак для пракуратуры, міліцыі і гэтак далей. Але слова «жестачайше», калі ён звернута не да чыноўнікаў, а да людзей, напаўняецца сваім першасным і вельмі злавесным зместам. Аўтар мэму признался, что загадал так званым силовикам. Я просил этих военных не поддаваться на провокации, но если будут плевать в морду, действовать жесточайше. Палітолягі адзначаюць асаблівую ролю гэтага слова ў фармаванні вобразу улады. Цытую, яго фірмовае жестачайше з характэрным вымаўленнем выглядае адлюстраваннем палітычнага мыслення і кіраўніцкага стылю, піша Александр Ласкоўскі. Адкуль архаічнае, жорсткае расейскае слова прыйшло ў лексычны запас Александра Лукашэнкі, няма ведама. Але цікава параўнаць яго з характэрнай лексікай кіраўнікоў Беларусі розных эпох. Да нас не дайшлі стэнаграмы-фанаграмы, не ведаем даслоўна, што казаў Жыгімонт III у сваіх прамовах, але пісаныя ад яго імя артыкулы статута 1588 году маюць зусім іншыя ключавыя словы. Скажам, артыкул пра абарону гонару. Каму бы шло а чэсць, яка борзда, это значыць, як мага хутчэй, справядлівасць учынена быць і маюць. А вось артыкул аб нябранні мыта, падаткаў. Шляхце у том панстве нашым даем тую вольнасць прадаваць і праўдзівае яго збожжа. Справядлівасць учыніце, даем вольнасць. Такія ці не найчасцейшыя словы манарха. І гэта пры відавочнай жорсткасці, акрутнасці тае эпохі. У слове «жестачайше» 3 шыпячыя гукі. Адзін па-беларуску вымаўляецца зусім не так, як па-расейску, гэта «ш» зацвярдзелы, а два іншыя «ж» і «ш». У расейскай мове таксама цвёрдыя, але ў беларускай ўсё ж цвярдзейшыя за кошт асаблівага напружання спінкі языка. Але ці беларускае ў цэлым гэтае слово, ці правільнае? Вот скажи, як вы лічыце, по-беларуску правильно казаць «жесточайше»? Да. Смотря к чему оно относится. Иногда, может быть, и да.
Ну, не вельмі, напевно. Таму просім суразмоўцаў перакласці жестачайша на беларускую мову. Мабуть, такого нема. Жесточайше, мне кажется, нет. Жорсточайше. Жорсточайше, мабуть. У расійскай мове формы на ейш, эйш – гэта найвышэйшая ступень па-расейску, превасконная степень параўнання. У беларускай мове такая ступень утвараецца іначай, з прыстаўкай «най». І нашыя рэспандэнты, між іншым, сумленна спрабуюць гэта ўспомніць. Насколько я помню, там совершенная форма, там найжесточайшая. Але ж у нас корань іншы. А на белорусскую мову перекласть? Жорсткі. Найбольш жорстка, ці так от сказаць. Вельмі жорстка. Так, і простыя, аднаслоўныя формы вышэйшай і найвышэйшай ступеняў параўнання ад гэтага кораню папросту не ўтвараюцца. Відаць, для беларускага менталітэту жорсткасць сама па сабе рэч нагэтулькі надзвычайная, што дадатковай градацыі не патрабуе. Праўда, маем вялікі сінанімічны шэраг. Бязлітасны, няшчадны, люты, бяздушны, бессардэчны, неміласэрны, няўмольны, беспагадны, нечалавечы, нялюдскі, зверскі, акрутны. А літаратурныя прыклады, якія на гэтыя словы падаў укладальнік слоўніка сінонімаў Міхась Склышка, звязаныя з вайной ці з чужацкай уладай. Таму, мо і добра, што пры ўсёй яскравасці сённяшняму слоўцу наканавана застацца пазнакай, маркерам аднае асобы. А выкарыстоўвае моладзь яго ўвогуле зараз? Ці не? Я только по телевизору слышу, по белорусским каналам выступление Лукашенко, там он часто такое слово говорит. Оттуда и помню. Ёсць спадзеў, што калі сыдзе з гістарычнай арэны аўтар мэму, з ім адыдзе і мэм, несумяшчальны з беларускай філазофіяй агульнага дабра і грамадскага ладу.